Ну я ніколі так вельмі не чытаў Кафку, але я зараз жыву у Кафкі. Ніяк не ставлюсь. Это нейкае трызненне, это лухта і хурма. Я не разумею, што я тут раблю і не разумею, чым все гэта скончыцца. Я не згодны з тым, што я меў інтэнцыю кагосьці абразіць, таму што звычайна, калі я кагосьці хачу абразіць, я ніколі не бянтэжуся ў словах. Я, па-першых, кажу каго, а па-другіх, я кажу хто і як. Вось у меня такое рэноме. А гэта было менавіта проста рэакцыя на тое, што адбывалася ў родным горадзе. Я Гомель любіў, люблю і буду любіць, гэта мой родны горад. Мне цікава, што тут адбываецца, а калі тут адбываецца неведама што і ўлады не могуць ніяк адрэагаваць на гэта адэкватна, зразумела, што мне гэта хвалюе, і я пішу такія. Вось, але я не мог уявіць нават сабе, што нават такая ось бескрыўдная форма, і яна будзе ўспрынята ў такія штыкі. Ну што ж, Бораў – гэта наогул геральдычная фігура, якой карысталіся ангельскія каралі. Бораў шмат на якіх гербах ёсць. Ну і што рабіць? Аскарбляцца цяпер? Бельгія – гэта Бораў. У бельгаў у іх тотэм Бораў. Дык што? Задавальнёны насамрэч тым, што мяне сёння нікуды не ўвезлі, бо у мяне такі заплечнік вялікі, тое ж там і карацей і трусы, і майкі, ўсё тое, што патрэбіцца, калі мяне этапуюць сёння. Я не выключаў ніякіх варыянтаў, таму тое, што я чуў, канешне, як заўжды, такія штукі яны нечаканыя, вельмі непрыемныя сюрпрызы, але я в прынцыпе я ніколі не верыў у тое, што гэтая ўлада адэкватная. Вось вам доказ, все так і ёсць. Маем мы справу не з людзьмі, а з стихійным бедствам. Ім же ж трэба неяк прэміі свае атрымліваць, ці ж кватэркі свае, вось гэтыя, вось міску сваю хаваць. Бачыш, просто, карацей, сэнс у тым, што на маём месцы можа быць хто заўгодна. Тут не мае ніякага значэння, ці я вакаліст Годстауэр, ці я там прадавец магазина Еўраопт. Не мае ніякага значэння, хто заўгодна. Просто так карта лягла. Ось взяли мяне і будуць мяне даўбіць. Як будзе далей, паглядзім. Я не выключаю ніякіх варыянтаў развіцця сабыццяў, бо вельмі ўсё очень интересно, як бачыце. Вось гэтая цётка пайшла, якая мне прывесіла гэтыя 3 гады. Яна пайшла вельмі задавальнёная, яна зараз атрымае свае грошыкі і пойдзе і купе, я не ведаю, там чыпсаў нейкіх. Але слухайте, неужели можно так гроши любить? Я не разумею. Все будете сидеть, у всех достану, синими пальцами почапаю. Вот что это значит. Синие пальцы и ходят тут и працуют. И ничего доброго. У нас просто ничего доброго не атрымаецца. Патрэбны развод з гэтай улады. Альбо все будем сидеть, не только же я сяду. З меня только начнут, а там дальше все посидят, все атрымаюць свои по 3 годы. Это катастрофа, фінансавая катастрофа, бо на дадзены момант я адзіная крыніца грошай у сям'і, і калі мяне не будзе, то ўсё пасыпецца вельмі хутка, будзе вельмі цяжка. Як бачым, уладам толькі гэта і надо. Меня здзіўляе той факт, што яны не ўлічваюць тое, каб я плаціў нейкі штраф, ці там быў опять же на хіміі на той же. Я значна больш бы ім самім карысці прынес. Яны просто такія, як можа наогул доўга жыць улада, якая з такім задавальненнем залатых курыцаў рэжа, я не ведаю. Карацей, будзе нейкі цырк, а я ў ём буду абезьянкай. Нема натхнення, не можа быць у такім дурдоме натхнення. Птицы, яны, ведаеце, птушкі, яны ў клетках не вельмі спяваюць. Я так само,
Да хоть палками не забить, я все равно человек вольный. Мяне па-першае ўразіл той тэрмін, якая запрасіла пракурор, так? То есть за каментар патрабаваць 3 года абмежавання волі, это ўсё ж таки занадта. Тым больш, што каментар не быў у такой абразлівай форме. Вось словы, якія ён ужыў, надзвычай глупы Бораў, так? Это літаратурныя словы, то есть яны могуць быць, скажем, ну, агалошаны ў зале суда. Вось, безумоўна, можа быць, камусьці гэта не спадабалася. Можа нехта это, скажем, вельмі ўспрыняў да сэрца, але ну сказалі і сказалі. Вось. Ну і разумееце, скажем, чалавек творчы, чалавек эмацыйны, ён, скажем так, ну, напісаў і напісаў, і ён гэта тлумачыў, вось, і нават ён тлумачыў, што ён нават не ведаў, хто такі Салавей, якую ён пасаду займаў. Ён проста, скажем, прачытаў прозвішча Салавей і вырашыў яго абыграць, як ён тлумачыць у духу Салтыкова-Шчадрына. То есть ён пачытаў Салтыкова-Шчадрына, і ён вырашыў, скажем, стварыць нейкі вобраз. Чаму максімальны тэрмін запрасіла пракурор? Вось я не магу сказаць, але гэтая справа яна ў рэчышчы тых наогул спраў, якія зараз адбываюцца ў Беларусі, што калі чалавек нешта сказаў супраць улады альбо нешта зрабіў, гэтаму дадаецца нейкі такі глобальны характар. Вот чалавека нечакана робіць нейкім злачынцам такім, прычым такім моцным злачынцам. Вось. І даюць тэрміны. Ну, скажем так, на мой погляд, гэта дзеля таго, каб, скажем так, зачысціць тэрыторыю. Вось. Ну, а, скажем так, пазіцыя самога Геннадзя Михайловича Салаўя, які ўсё ж таки займае даволі адказную пасаду, вось, яна неяк дзіўная, таму што ён пры такой пасадзе, ён проста мог бы на каментар такога характару проста не звяртаць увагі, як такі сур'ёзны чалавек. А зараз, разумееце, зноў будзе абмяркоўвацца вось гэтае выказванне, што Салавей, ён надзвычай глупы Бораў. Навошта гэта ўсё?